Для польскай гістарыяграфіі увогуле характэрнае перакананне, што унія была больш патрэбная Літве, чым Польшы. Яна лагічна вынікала з меркавання шэрагу польскіх аўтараў пра тое, што ў той час Літва была нашмат слабейшая за Польшу і таму больш была зацікаўленая ў саюзе. Насамрэч, калі паглядзець уважліва на сітуацыю як унутраную, так і міжнародную Літвы і Польшы, то Літва была намнога больш стабільная і мацнейшая як унутры краіны, унутры сабой дзяржавы, так і на міжнароднай арэне. Вялікі князь Ягайла Альгердавіч у 1382 годзе выйграў вайну з Кейстутам і Вітаўтам, а 2 гады пазней Вітаўт прызнаў перамогу апанента і вярнуўся з эміграцыі з Прусіі на становішча удзельнага князя. Таксама у канцы таго года, пачатку наступнага года, Ягайла збройнай сілай вярнуў сабе Падляшша, захопленае мазавецкім князем падчас замешак у Літве. Трохі пазней, прыблізна 1384-85 годах, Ягайла падпісаў мірную дамову з маскоўскім князем Дзмітрыем Івановичам. Гэта было выгадна абодвум бакам. Гэта нармалізавала на пэўны час ліцвінска-маскоўскія адносіны. Ягайла патрабаваў спакой на ўсходняй мяжы, каб рэалізаваць свой шлюбны праект на захадзе, а Дзмітрый Іванович мусіў адрабіць страты, нанесеныя Маскве пасля спалення яе Тахтамышам. У 1386 годзе маскоўскі князь Дзмітрый Іванович не падтрымаў выступ супраць Ягайлы полацкага і смаленскага князёў. Адзінай сур'ёзнай праблемай для Літвы заставаўся Тэўтонскі ордэн. Але гэта была даўняя, прычым несмяротная хвароба, і ліцвіны давалі з тым сабе рады. Намнога складаней была сітуацыя ў Польшы, як унутры краіны, так і ў міжнароднай палітыцы. У 1382 годзе памёр Людовік Анжуйскі, венгерскі і польскі кароль, які, аднак, больш дбаў пра інтарэсы сваёй радзімы Венгрыі. У прыватнасці ён Галічыну далучыў да венгерскага каралеўства, увёў туды венгерскую адміністрацыю, а палякі раней патрацілі шмат сілаў, каб эту Галічыну здабыць для сваёй краіны. Потым палякам давялося венграў выбіваць адтуль сілай. Акрамя таго, на польскі трон пасля яго смерці, пасля смерці караля, прэтэндавалі некалькі кандыдатаў. І ў 1384 годзе каранаваная была на караля, не каралеву Польшы, малалетняя 11гадовая дачка Людовіка Ядвіга. Кароль-дзяўчынка не змагла спыніць міжусобную вайну Вялікапольшчы, якая пачалася ў 1382 годзе і працягвалася да 1385 года. Дзве партыі, прыхільнікі гжымалітаў і наленчаў, змагаліся за ўплывы і дзяржаўныя пасады ў сваім рэгіёне, і без моцнага караля не было каму іх спыніць. Каралева, кароль Ядвіга, сядзела ў Кракаве, і рэй ад яе імя вяла група рэгіянальных арыстакратаў, вядомая як група малапольскіх паноў, або партыя малапольскіх паноў. Гэта зразумела, таму што Малапольшча са сталічным Кракавам былі цэнтрам, які аб'ядноўваў каралеўства. Група складалася з некалькіх родаў, якія мелі падтрымку рыцарства кракаўскай і сандомірскай земляў. Трохі ўплывы яе былі аслаблены пры каралі Казіміры III, але зноў узмацніліся падчас каралявання Людовіка Анжуйскага, які ўвесь час сядзеў у сваёй Венгрыі. Дамінацыя малапольскай феадальнай эліты, гэта тэнчынскіх, тарноўскіх, мельштынскіх лелявітаў, выразна праявілася ў канцы 80-х гадоў 14 стагоддзя, асабліва гэта стала заўважным пасля смерці караля Людовіка. Шляхта, феадальная эліта другой вялікай часткі каралеўства Вялікапольшчы не магла скласці ім канкурэнцыю малапалянам, таму што не здолела кансалідавацца і развязала яшчэ міжусобную вайну. Менавіта група малапольскіх паноў задумала і рэалізавала праект шлюбу сваёй каралевы з Літвінам, з вялікім князем літоўскім Ягайлам, пераадолеўшы на гэтым шляху вельмі шмат перашкодаў. А перашкоды былі вялікія, і іх адхіліць, змесці са шляху можна было толькі пры наяўнасці руху насустрач з боку
Ягайлы. Вось крэўская дамова паказала, засведчыла, што Ягайла быў гатовы ісці насустрач.